У Беларусі новая хваля ціску на культурніцкую сферу. Экстрэмісцкімі фармаваннямі абвяшчаюць незалежныя выдавецтвы. Паводле праваабарончага цэнтра «Вясна», агулам у Беларусі ў лютым па гэтых справах затрымалі як мінімум 10 чалавек. Zaraz проходить черговая зачистка белорусской культурницкой сферы. Якраз цяпер найбольш церпяць выдаўцы і распаўсюднікі беларускіх кніг. І гэта, безумоўна, звязана менавіта з тым, што рэжым задумаў дакапацца ўрэшце рэшт і да выдаўцоў. Калі гаварыць пра гэтую канкрэтную сітуацыю з прызнаннем фонду камунікат.орг экстрэмісцкім фармаваннем, то трэба тут дадаць, што яны прыдумалі нейкую выдавецкую кааліцыю, у якую ўваходзяць там і выдавецтвы, і прыватныя асобы. Я сёння ўвесь час паўтараю, што ніякай кааліцыі такой, пра якую яны пішуць, нават у прыродзе не існуе. А калі не існуе такой кааліцыі, тады няма ніякага экстрэмісцкага фармавання. Зрэшты, гэта нейкая зусім бязглуздасць, лічу, таму што я недзе прачытаў, што Беларусь з'яўляецца цяпер той краінай, у якой найбольш ёсць экстрэмістаў і тэрарыстаў. Гэта проста такія захады рэжыму Лукашэнкі дзеля таго, каб змагацца з сваімі апанентамі. Гэта адно, а другое з людзьмі, якія яшчэ нясуць з сабой беларускую ідэю. І менавіта кніга — гэта беларуская ідэя, тое, што цяпер найбольш пагражае для рэжыму Лукашэнкі, таму што яны справіліся ўжо са сваімі палітычнымі апанентамі, або іх пасадзілі ў турмы, або іх проста выдварылі па-за межы краіны. 16 лютага экстрэмісцкім фармаваннем таксама было прызнанае выдавецтва «Гутенберг Паблішер», якое зараз працуе ў Кракаве. Гэта для нас было здзіўленнем, і мы не ведаем. І у нас часам пытаюць, ці былі якія-небудзь сігналы, намёкі, папярэджанні. Не было. І мы не ведаем, чаму менавіта наша выдавецтва прызналі экстрэмісцкім. Акурат яны б, напэўна, хацелі, каб мы спынілі дзейнасць, адразу перагледзелі свае пазіцыі, не ведаю, пайшлі працаваць у бліжэйшую краму прадаўцамі, абы толькі унікнуць чаго. Хаця, па вялікім рахунку, наадварот, развязалі нам рукі, цяпер нам ёсць шлях толькі наперад. Фактычна, нам няма чаго баяцца. Гэта не было папярэджанне, гэта было прызнанне экстрэмісцкім фармаваннем. Вось. Але в цэлым я на сёння настроена проста працягваць рабіць тое, што мы робім, ашчаджаючы людзей, ашчаджаючы сябе, свае сілы, але варта паслядоўна працягваць сваю працу. Так, у гэтым рашэнні нейкага, мы на пачатку шукалі нейкага рацыянальнага, чаму мы, што мы зрабілі. Потым, там ёсць пэўныя элементы, чаму так магло быць. Вось, але па вялікім рахунку сапраўды мы не рабілі нічога, што, на маю думку, можна трактаваць як экстрэмізм сапраўдны. Вось, наадварот, мы старались не брацца за нейкія відавочна, нейкія праекты, якія могуць раздражняць там некага ў Беларусі. Вось, але і, в прынцыпе, мы нават проста не шукаем гэтых прычын. Як Валя і сказала, што так, хутчэй, гэта акцыя застрашэння, паказаць вось сілу, што мы можам так зрабіць. Вось, вынікі, якія асабіста нас будуць як бы датычныя, мы не ведаем. Сапраўды, мы як працавалі, так і будзем працаваць. Канешне, нейкія змены будуць, таму што у нас заставаліся кантакты. Но гэта не былі прафесійныя кантакты, гэта былі кантакты сяброўскія з Беларусі, бо мы адтуль прыехалі, мы там тым самым займаліся. Вось, зараз іх не будзе, но гэта не мае дачынення да выдавецкай дзейнасці. Я думаю, што выдавецкая дзейнасць пасля пэўнай рэарганізацыі працягнецца, ёсць выдавецкі план, і з нашага боку мы проста будзем старацца рабіць зараз больш якасна і больш упэўнена і больш смела. Беларусам, якія знаходзяцца ўнутры краіны, выдаўцы раяць для асабістай бяспекі адпісацца ад іх сацыяльных сетак.
але падкрэсліваюць, што гарантый ад пераследу ў Беларусі зараз няма ні ў кога. Ну, цяпер, на жаль, калі мы ўжо экстрэмісцкае фармаванне, гэта за супрацу з намі пагражае ўжо крымінальны артыкул, і гэта сапраўды ёсць небяспечна. Таму, калі нехта з нашых прыхільнікаў, з людзей, якія падпісаныя да нашых сацыяльных сетак у Беларусі слухае нас, то я рэкамендую вам усё ж такі адпісацца. Яшчэ вернецеся да нас. Сітуацыя, я ўпэўнены, зменіцца да лепшага, і мы зноў будзем сустракацца, будзем працаваць разам, будзем супрацоўнічаць, а цяпер лепш усё ж такі берагчы сябе і ад нашых сацыяльных сетак адпісацца. Но трэба разумець, што кнігі нашага выдавецтва экстрэмісцкімі не прызнаныя. Апроч тых, которые прызнаны. Некалькі кніг нашага выдавецтва такі прызнаныя экстрэмісткімі. Гэта «Чырвоны крыж», «Слон» Сашы Філіпенкі, «Украінская ноч» Марсі Шор, ну яшчэ. Але астатнія кнігі не прызнаныя экстрэмісткімі. І лагатып не прызнаны экстрэмісткім. Яго няма ў гэтай табліцы. Таму, калі спадзявацца, што ўлады Беларусі будуць трымацца сваіх уласных пастановаў і законаў, то валоданне такімі кнігамі не павінна пагражаць людзям. Для падстрахоўкі, напэўна, можна прыбраць іх з самых бачных паліц, але нібыта не павінна прынесці ніякай шкоды людзям. Іншая справа, што мы ведаем выпадкі, калі уладам было патрэбна рэпрэсаваць кагосьці, і ім не патрэбна было шукаць на вашых паліцах кнігу, за якую рэпрэсаваць. Часам дастаткова взяць ваш тэлефон і паставіць падабайку пад нейкім профілем экстрэмісцкім. І гэтага цалкам дастаткова для таго, каб даць грамадзяніну Беларусі 15 сутак.